У эфіры Белсату размова з вами Віталь Цыганкоў. З 1 сакавіка уступілі ў сілу новыя папраўкі ў адміністрацыйны кодэкс, папраўкі, якія многія назвалі жорсткімі і драконаўскімі. Але ўладам гэтага мала, і зараз яны рыхтуюць папраўкі ў закон аб экстрэмізме. І варта задумацца, задацца пытаннем, хто ж Беларусі сапраўды з'яўляецца экстрэмістам. Пра гэта мы паговорым сёння з нашым госцем. Гэта праваабаронца Наста Лойка, прадстаўніца праваабарончай арганізацыі Human Константа. Добрый дзень. Добрый дзень. Вы, я ведаю, уже вывучылі гэтыя папраўкі і то, як улады рыхтуюцца іх прыняць. Раскажыце для нашых гледачоў, што там самае галоўнае. Напэўна, я пачну з таго, што ранейшы закон пра супрадзеянне экстрэмізму быў ужо дастаткова жорсткі. Адзінае, што ён быў прыняты яшчэ ў 2007 годзе, яго пачалі больш-менш выкарыстоўваць толькі там, можа быць, 2010-го, і такіх справаў менавіта ў экстрэмісцкім профілі было дастаткова мала. Мы памятаем масавыя беспарадкі, так званыя, яшчэ ў 2010 годзе, фармальна гэта ўжо падыходзіла. То бок у тым актуальным законе, які зараз пад экстрэмізм патрапляе вельмі шырокі пералік дзеянняў. Гэта можа быць і тэрарыстычны акт, гэта можа быць і распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў, то бок, напрыклад, калі хтосьці запосціць партрэт Адольфа Гітлера альбо спасылку на які-небудзь анархічны сайт, які амаль усе ў Беларусі прызнаны экстрэмісцкімі матэрыяламі, то гэта ўсё і тое будзе называцца экстрэмізмам. І праваабарончыя арганізацыі заўжды крытыкавалі такі шырокі пералік дзеянняў, які туды ўваходзіў. Тое, што на зараз прапануюць, гэта зусім цікавыя рэчы, яны вырашылі абсалютна ўсё, што іншадумства ў Беларусі назваць экстрэмізмам. То бок, раней экстрэмізм было вялізнае вызначэнне ў першым артыкуле, і там казала, што это дзеянне, там, напрыклад, грамадскіх аб'яднаннях, палітычных партый, таксама рэлігійных арганізацый і фізічных асобаў. Зараз яны дадалі туды прафесійныя саюзы, асобна сродкі масавай інфармацыі, асобна індывідуальных прадпрымальнікаў. І раней спіс менавіта канкрэтных дзеянняў, у чым можа праяўляцца, быў з 13 пунктаў. Зараз тое, што яны прапануюць, гэта ўжо 18 пунктаў будзе. Што яны дадалі? Яны дадалі дыскрэдытацыя і абраза дзяржаўных службоўцаў, яны дадалі дыскрэдытацыю Рэспублікі Беларусь, і яны дадалі самае, што для мяне было дзіўна і незразумела, гэта удзел у несанкцыянаваных масавых мерапрыемствах. Бок усё тое, за што зараз караюць больш за ўсё, фармальна таксама будзе лічыцца экстрэмізмам. І, адпаведна, усе палітычна матаваныя справы, за якія зараз людзей судзяць і затрымалі, частка з іх зараз лічыцца экстрэмісцкім, напрыклад, масавыя беспарадкі альбо захоп улады неканстытуцыйным чынам, тое ўсе нават па 342 артыкулы за грубае парушэнне масавага парадку таксама ўжо аўтаматычна будзе лічыцца экстрэмізмам. І таксама праект закона прадугледжвае вельмі такія негатыўныя наступствы. Па-першае, яны прапануюць завесці пералік і арганізацыі індывідуальных прадпрымальнікаў, іх сімволікі і людзей, спіс экстрэмістаў, які мусіць весці камітэт дзяржаўнай бяспекі. І гэта будзе адбывацца пасля таго, як уступае в сілу прысуд. Людзей туды ўносяць, і пасля адбыцця іх асноўнага пакарання яшчэ на 5 гадоў на іх накладаюць пэўнае абмежаванне. А як арганізацыя, якая афіцыйна зарэгістраваная, можа быць экстрэмісцкай? Тады проста не рэгіструйце, я так разумею. Вось, дарэчы, яшчэ адзін суб'ект, які яны дадалі, хто можа ажыццяўляць экстрэмісцкую дзейнасць, яны назвалі словам фармаванне. І туды яны адносяць усіх незарэгістраваныя нават суполкі, то бок фармальна любы дваравы чацік можна называць экстрэмісцкім фармаваннем, і там ёсць розныя працэдуры. Калі арганізацыя зарэгістраваная, то яе экстрэмісцкай прызнае Верхоўны суд. Для гэтага генеральны пракурор, пракуроры Менску альбо абласцей накіроўваюць проста справу Верхоўны суд. І больш за тое, акрамя прызнання экстрэмісцкай, яны могуць папрасіць накласці арышт на ўсю маёмасць арганізацыі. А калі гэта не зарэгістравана нейкая супольнасць, то па тым праекце, які прапаноўваюць, прызнаць экстрэмізмам можа камітэт дзяржаўнай бяспекі проста па сваім рашэнні, і потым можна нібыта абскарыць гэта ў суд, але пры гэтым хто гэта зможа зрабіць, абсалютна незразумела. І яшчэ цікава ў дадатках, што яны пашырылі вызначэнне экстрэмісцкіх матэрыялаў. Напрыклад, зараз экстрэмісцкімі матэрыяламі змогуць быць і тэхніка, і грашовыя сродкі, якія па іх меркаванні ідуць на экстрэмісцкую дзейнасць, альбо могуць быць скарыстаны для такіх мэтаў. То бок фармальна яны хочуць не толькі людзей назваць экстрэмістамі, але і максімальна забіраць усю маёмасць, нават усе грашовыя сродкі. Нават нескладана ўявіць, што гэтыя все змены патэнцыйныя, яны не супадаюць з міжнароднымі крытэрыямі, з міжнароднымі дамоўленасцямі, тыя нормы, якія Беларусь сама ратыфікавала і падпісала. Што яны думаюць? Ім уже настолькі на гэта пляваць? Ці яны думаюць, што, можа быць, пад такую сурдзінку змагання з экстрэмізмам, якой зараз у свеце павялічваецца,
все-таки нейкія абмежавальныя крокі яны нарастаюць у розных краінах, то сказаць, маўляў, у нас, як на захадзе, мы змагаемся з экстрэмізмам, тое самае. Ну, пачнем з таго, што экстрэмісцкае заканадаўства ёсць далёка не ў ўсіх краінах. Увогуле на міжнародным узроўні няма такого панятку. Зрэдку ў некаторых рэзалюцыях Савету Еўропы сустракаецца гвалтоўны экстрэмізм, але тое, што ў Беларусі называецца, гэта не толькі гвалтоўны экстрэмізм, але вельмі вялікі пералік. Мне падаецца, што ім абсалютна ўжо ўсё роўна на міжнародныя стандарты і на то, што яны абмяжоўваюць і свабоду слова, і свабоду асацыяцыі, і свабоду мірных сходаў гэтым заканадаўствам. Яны на гэта зусім не глядзяць. Наўрад ці на гэта будзе глядзець і Канстытуцыйны суд, калі будзе разглядаць гэтыя прапановы, я думаю. Але пры гэтым яны хочуць легалізаваць тое, што яны ўжо фармальна робяць. То бок яны ўжо прыходзяць да людзей з любой нагоды, забіраюць, напрыклад, іх грошы, забіраюць іх тэхніку, а так фармальна па законе дазволяць. І тое, што мяне яшчэ непакоіць, што яшчэ не ўступілі ў сілу гэтай папраўкі, а ўжо накіраваны спісы людзей, каго прыцягвалі за насавана-масавыя мерапрыемствы в органы грамадзянства і міграцыі, ўжо назвалі іх экстрэмістамі, то бок яны ўжо на практыцы вырашылі, што яны будуць па гэтым фармаце працаваць. І яшчэ, што мяне вельмі непакоіць у гэтым праекце закона, шмат пра гэта таксама пісалі, пра тое, што там увялі новы тэрмін, які называецца экстрэмісцкая атрыбутыка і сімволіка. І ўсе, канешне, баяцца, што пад гэта будзе патрапляць, напрыклад, чырвона-белы сцяг, і тады фармальна яшчэ можна лічыцца экстрэмістамі, нават калі проста там выкарыстоўваць сцяг. І гэта зусім ужо такі грубае абмежаванне. Насамрэч, все, што звязана з экстрэмізмам, гэта такая ідэалагічная барацьба. То бок яны проста кажуць, што вы не проста кепскія, а вы яшчэ экстрэмісты, каб тых, хто прыхільнікі дзяржаўнай улады, яшчэ горш негатыўна ставіліся да іншых людзей, каб быў такі сапраўдны раскол у грамадстве на экстрэмістаў і неэкстрэмістаў. Ну, вось раней яны сапраўды змагались пераважна з футбольнымі фанатамі, з анархістамі. Тое, што яны называлі экстрэмістамі, пэўныя дастаткова, ну, скажем так, сапраўды радыкальна настроеныя да ўлады групы людзей. Ці групы людзей, якія, ну, як анархісты прызнаюць свае нейкія, ну, такую ідэалогію, якая не ўспрымаецца сённяшняй уладай, то цяпер сапраўды яны проста пашыраюць гэта кола да, ну, фактычна любого грамадзяніна Беларусі? Мне падаецца, што так, і мне падаецца, што гэта вельмі звязана з такімі расстаноўкамі кропкаў сілы зараз у сучаснай уладзе, што галоўнае ўпраўленне барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй зараз сталі такой сапраўднай сілай. Калі яны раней займаліся асобнымі некалькімі пытаннямі, то зараз, асабліва пасля прызначэння Мікалая Карпенкова намеснікам міністра, мне падаецца, што іх зараз асноўная сіла і што ўсімі гэтымі рэпрэсійнымі дзеяннямі кіруюць менавіта яны. Яны выслужыліся перад уладай, калі падчас падзеяў, там жніўні-верасні хадзілі, разбівалі, сам вядомы прыклад, дубінкай разбіваў шкло ў кавярні сам Карпенкоў. Ну так, і зараз усе гэтыя змены, гэта трошкі падобна на іх стыль, і вось я таму і была здзіўлена, адкуль там з'явіўся камітэт дзяржаўнай бяспекі, і мне цікава было, што Савет бяспекі беларускі пакрытыкаваў гэты праект закона толькі ў гэтым месцы, толькі ў тым, што нібыта галоўную ролю аддаюць КДБ, а ўсе астатнія змены чамусьці іх не клапацілі, хаця відавочна гэта, ну, зусім радыкальнае абмежаванне апошніх, скажем так, свабодаў, якія былі ў беларускіх грамадзян. Калі казаць пра гэтыя, ну, вот, можа быць, паміж ведомствамі нейкія цёркі ці канкурэнцыю, па-вашаму, гэтыя паўнамоцтвы, вот, называць іх экстрэмістамі, нейкае ведомства з задавальненнем возьме на сябе, ці наадварот нейкія разумныя людзі скажуць: ой, слухайце, давайте на іншых скінем такое? Ну, у тым жа Губазіку быў заўжды асобны аддзел, там, не ведаю, каля 20 чалавек, які працавалі толькі па гэтай тэме. І я думаю, што яны з вялікім задавальненнем працягнуць гэту працу, яшчэ пашырыць свой аддзел, і, праўда, для іх гэта чарговыя зорачкі, магчымасць выслужыцца. І таму вось я сапраўды здзівілася, да, адкуль з'явілася КТБ. Магчыма, ўсё ж такі штосьці перайграецца і зменіцца, яны прыцягнуць проста яшчэ больш актыўна займацца гэтай дзейнасцю. Калі браць нейкі агульнапалітычны кантэкст, ацэнку гэтай сітуацыі, відавочна, што нягледзячы на тое, што ўлада заяўляе, што, маўляў, все задушана, пратэсту няма, все гэтыя вот рэпрэсіўныя захады паказваюць, што на самой справе яны пратэсту баяцца. І, ну, як можна, ну, ацэніць, як ваша меркаванне, якое ўплыў на грамадства могуць аказаць усе гэтыя новыя, ну, яшчэ больш драконаўскія законы? Гэта тое, што, ну, кажуць, нельга, бо выбухне, ці яны думаюць, што не выбухне? Ну, мне падаецца, што сітуацыя зараз такая, што тыя людзі, якія дастаткова баяліся, яны сталі менш актыўныя, тыя людзі, якія не баяліся, мне падаецца, і прыцягвалі нейкую такую грамадскую актыўнасць, яны і гэтага не спужаюцца. Да? І тут это іх такая
отчаянная спроба, может быть, заглушить такие апошние проявы іншадумства в такім публічным поле. І наколькі атрымаецца, нават не ведаю, ну, у іх там асобныя задачы, асобныя аддзелы, які зноў жа сядзяць гэта все прыдумляюць, і яны чакаюць, што людзі спужаюцца, будуць сядзець па дамах, нічога не рабіць. Я думаю, што іх не вельмі гэта атрымаецца, што грамадства ўжо зусім у іншым стане, і гэта хутчэй паказвае іх страх і нежаданне чуць іншае меркаванне. Просто шмат разоў, калі, напрыклад, абмяркоўвалі, чаму дзяржава там не забараняе, умоўна скажам, нейкія сайты, інтэрнэт, то з'яўляліся меркаванні, што там ёсць не самыя дурныя людзі, якія разумеюць, што калі ўсё перакрыць, то гэта якраз людзям незадаволеным не застанецца нічога, як не выплёскиваць свае там незадавальнення на сайце Хартыі там в каментарыях, а займацца больш радыкальнымі дзеяннямі. Вот няўжо яны не разумеюць, што такі магчымы эфект? Мне падаецца, што тыя, хто засталіся зараз пры ўладзе, это фармальна выканаўцы, якія проста слепа робяць нейкія задачы і абсалютна не аналізуюць тое, што адбываецца сапраўды ў грамадстве. І я бы не стала даваць ім настолькі глыбокія інтэлектуальныя ролі, і мне падаецца, што іх задача вельмі вузкая, максімальна спужаць, рэпрэсаваць, і яны разумеюць толькі вось гэтую эмоцыю страха і больш нічым не кіруюцца. А тое, што кажуць некаторыя аналітыкі, што беларускай уладзе так ці іначай, асабліва пад ціскам Масквы, давядзецца нейкім чынам зноў спрабаваць праз там месяцы ці раней спрабаваць неяк наладжваць адносіны з захадам, пачынаць гэтыя геапалітычныя гульні. Як на такім фоне, на фоне такіх рэпрэсій можна пачынаць нейкія геапалітычныя гульні? Мне падаецца, што это таксама прастора для дзеянняў, што это тое, чым яны пужаюць, і тое, што у тым ліку абяцаюць. Напрыклад, абяцанне адмяніць смяротнае пакаранне. Это таксама, некаторыя кажуць, што яны для сябе нібыта это робяць, але ў той жа час это такі плацдарм, вакол якога... Так, можна пачаць абмеркаванне. І тут жа вось яны прапануюць гэты праўкі заканадаўства, потым на нейкі момант скажуць, а мы можам і не прымаць іх. І ў гэты момант мы ўсё роўна скажам, што заканадаўства кепскае, таму што мы прынцыпова патрабуем адмяніць цалкам гэты закон о супрадзеянні экстрэмізма і нават дэкрыміналізаваць шэраг артыкулаў, там звязаныя з абразамі службовых асобаў і там дастаткова вялікі спіс, які, зразумела, не павінен быць в цэлым. І асабіста я выступаю нават за дэкрыміналізацыю часткі першай артыкула 130 за распаліванне варожасці. Там мне падаецца, што за нейкія пасты людзі не мусяць да 5 гадоў патрапляць за краты, як зараз вось блогер, напрыклад, Павел Спіран, які атрымаў 4,5 гады пазбаўлення волі. І вось гэта практыка выкарыстання гэтага артыкула, яна апошнія гады вельмі моцна пашыраецца. І вось мы ведаем, зараз Сергея Ціханаўскага па гэтым артыкуле пераследуюць, і там шмат каго блогераў таксама могуць пераследаваць, і нават праваабаронцы Марыі Рабковай зараз прыпісалі гэты артыкул. Бок мы бачым, што яны з аднаго боку актывізуюць практычныя дзеянні выкарыстання вось гэтага нават актуальнага экстрэмісцкага заканадаўства, а з іншага боку хочуць яго яшчэ больш пашырыць і назваць проста ўсё. Таксама можна звярнуць увагу на тое, што фактычна заканадаўства ў беларускіх рэальнасцях мае мала значэння, галоўнае правапрымяненне. Як мы ведаем эту фразу, часам не да законаў з аднаго боку, з іншага боку, вось ёсць заканадаўства аб дыскрэдытацыі Рэспублікі Беларусь. Свой час, калі прымалі, было шмат скандалу. Ёсць абраза прэзідэнта. Людзі у нас, журналісты, за гэта былі пакараныя яшчэ в нулевыя гады, і Маркевіч, і Мажэйка, і Віктор Івашкевіч адбывалі хімію, але з той пары людзі не сталі горш выказвацца, лепш выказвацца, менш выказвацца пра Лукашэнку, але нікога не каралі. Як нікога не каралі за гэты артыкул аб дыскрэдытацыі Рэспублікі Беларусь. Ён ёсць, але ён ні разу не прымяняўся. То бок, можа быць, варта тут сказаць, што закон это нічога фактычна не значыць, а важна, як яны вырашаць его прымяняць. Я абсалютна згодная. На жаль, гэта так. Гэта такое як ружо, якое вісіць, якое калі захочуць раптам скарыстаць. Але той, што яны пашыраюць на такі пункт вось гэта экстрэмісцкае заканадаўства, паказвае, што для іх это ўсё ж такі важна, і што, можа быць, яны пачнуць і гэта выкарыстоўваць. Для іх важна, каб было вось гэта рэпрэсіўнае поле і магчымасці чымсьці скарыстаць. І для мяне было вялікае здзіўленне, калі вось нядаўна я глядзела статыстыку ад нашых калегаў з правабарончым цэнтры «Весна» пра тое, па якіх артыкулах зараз пераследуюць па палітычных матывах людзей. І больш за ўсё людзей пераследуюць менавіта па дэфамацыйных артыкулах. Там, вядома, больш за 300 крымінальных справаў за абразу службовых асобаў, абразу суддзяў, абразу прэзідэнта. Гэта самы распаўсюджаны артыкул, за які пераследуюць па палітычных матывах, нягледзячы на ўсё. Дзякуй, Наста. Госцем сённяшняй размовы была праваабаронца Наста Лойка. З вами был Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.